Вітаю сябры, пачынаем эфірны дзень на Еўрарадыё. Мяне завуць Маша Калеснікава і мой сённяшні госць гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Александр, радыя вас вітаць. Узаемна, добрый дзень, Маша, вітаю. Ну, пачнем з актуальнага, з таго, што нас больш за ўсё хвалюе. Гэта вызваленне беларускіх палітвязняў. Мінула 2 тыдні пасля знакамітага званка Дональда Трампа Александру Лукашэнку. А беларускія палітвязні так і не выйшлі на волю. Чаго чакае, на ваш погляд, беларускі кіраўнік? Мне падаецца, што тут логіка наступная. Вызваленне беларускіх палітвязняў цалкам звязана з астатнімі развязкамі, якія тут зараз апрацоўваюцца. Тут гаворка ідзе пра нейкае магчымае спыненне вайны ва ўкраіне, перамовы, мірныя перамовы вакол Украіны, паляпшэння расійска-амерыканскіх стасункаў. Усё гэта ідзе менавіта ў гэтым кантэксце. Лукашенко, вядома, хацеў бы атрымаць за вызваленне палітвязняў. Напэўна, гаворка ідзе тут і пра адмену санкцыяў, пра яго як нейкі магчымы ўдзел у мірных перамовах вакол Украіны. Магчыма, дыпламатычнае прызнанне. Мне асабіста падаецца, што Лукашенко вельмі зацікаўлены ў тым, каб прыняць Дональда Трампа ў Беларусі, альбо накіравацца з афіцыйным дзяржаўным візітам у Злучаныя Штаты, што ўсё гэта для Лукашэнкі сапраўды мае значэнне. І ён жа і казаў пра тое, што ён цяпер чакае крокаў з боку амерыканцаў. Но вось нейкія крокі магчымы, як мне падаецца, толькі ў тым выпадку, калі будуць нейкія поспехі на з боку Злучаных Штатаў на расійска-украінскім напрамку. Пакуль іх няма, пакуль ідуць нейкія кансультацыі, пра якія ідзе вельмі супярэчлівая інфармацыя, так ці інакш, на нейкія канкрэтныя развязкі мы пакуль не выйшлі, адпаведна і чакае Лукашенко. Напэўна, чакае, калі будуць там нейкія крокі, ды можа ізноў актуалізавацца гэтае пытанне з палітвязнямі і можа быць вырашана. Я думаю, што прынцыпова Лукашенко гатовы да таго, каб пайсці на гэты крок. Усё залежыць ад таго, ці сапраўды будуць магчымасці для той здзелкі, пра якую ён марыць. А ці сведчаць яго словы пра тое, што бандытаў ён не адпусціць, што мы можам не ўбачыць на волі некаторых публічных медыйных палітвязняў? Я думаю, што яму гэта цяжка, канешне, вельмі цяжка вызваляць асабліва тых людзей, якіх ён лічыць асабістымі ворагамі. Думаю, што яму непрыемна будзе вызваляць Міколу Садкевіча, яму будзе вельмі непрыемна вызваляць Віктара Бабарыку, яму будзе непрыемна вызваляць Марыю Калеснікаву. І тут спіс можна працягваць, бо гэта тыя людзі, якія ён лічыць адказнымі за падзеі 2020 года. Вось асабліва Калеснікаву і Бабарыку за тыя эмоцыі негатыўныя, якія ён атрымаў у 2020 годзе, за гэты прывід 2020 года, які пераследуе. І вось пазбавіцца, выпусціць гэтых людзей яму будзе цяжка. І таму гэтыя ўсе разважанні, якія ён робіць, яны паказваюць, што гэта цяжка, на асабістым узроўні гэта цяжка, але мне падаецца, што рашэнне прынцыповае на тое, калі будуць адпаведныя ўмовы, яно прынята. Так што, як бы там ні было, думаю, у рэшце рэшт, калі будзе сапраўды здзелка, то там не будзе выключэнняў. Будуць вызвалены насамрэч усе, тым больш, што амерыканскі бок будзе менавіта сачыць пра тое, каб выйшлі тыя людзі, на 100% выйшлі тыя людзі, якія маюць адпаведную медыйную вядомасць. Так што, у рэшце рэшт, калі гэта будзе, гэта будзе. Так што думаю, што там выключэнняў не будзе. А выданне «Жэч Паспаліта» са спасылкай на свае крыніцы вось днямі напісала, што сапраўды ідуць вось гэтыя кансультацыі адносна вызвалення беларускіх палітвязняў і разглядаецца магчымасць таго, што яны ўсе будуць вывезены ў адну з краін ЕС. І вось у мяне такое пытанне, ці ёсць такая краіна, якая цяпер гатовая прыняць столькі людзей і гатовая пайсці на такі жэст? Думаю, што гэта вялізныя велізарныя праблемы не стане, тым больш, што гэта пытанне хутчэй за ўсё такога тэхнічнага характару. 1300 чалавек гэта насамрэч у еўрапейскіх умовах гэта не так шмат.
гаворка можа ісці пра тое, каб вывесці іх у одну краіну, а потым яны могуць, так бы мовіць, накіравацца ў іншыя краіны. З пункта гледжання лагістыкі гэта можа быць толькі одна краіна, бо Лукашенко не хацеў бы рабіць з гэтага зусім такую вялікую рэч, калі частка накіруецца ў одну краіну, частка ў іншую краіну. Хутчэй за ўсё такая краіна, пра якую гаворка ідзе, гэта Польша, а потым з тэрыторыі Польшы нехта застанецца на тэрыторыі, калі гэта будзе, канешне, рэалізавана. Нехта застанецца на тэрыторыі Польшы, нехта накіруецца ў іншых напрамках. Тое, што Лукашенко не хоча пакідаць гэтых людзей у Беларусі, гэта было зразумела з самага пачатку. Увесь модус ягоных перамоваў з амерыканцамі і вызвалення ён сведчыць пра гэта. Людзей вызваляюць, перадаюць амерыканцам, яны пакідаюць тэрыторыю Беларусі, іншыя магчымасці не разглядаюцца. І я не думаю, што ў тых людзей, якіх ужо вызвалілі, у іх пыталіся, ці жадаюць яны застацца ў Беларусі, ці жадаюць яны Беларусь пакінуць. Тут у іх яны на гэтыя рашэнні не ўплывалі. Вось. Тыя 1300 чалавек, пра якія зараз ідзе гаворка, то тут пытанне адкрытае, ці ўсе яны сапраўды жадаюць Беларусь пакінуць. Я не ведаю, напрыклад, ці згодны, ці пагадзіцца добраахвотна на тое, каб пакінуць Беларусь Павел Севярынец альбо Мікола Статкевич. Но думаю, што ў гэтым выпадку Лукашенко нават і пытацца не будзе. Гэта будзе такая сделка пра тое, што людзей накіруюць на мяжу, яны перайдуць мяжу, і гэтым усё скончыцца. Гэта, канешне, будзе нешта надзвычайнае ва ўмовах Еўропы. Вось такога пакуль ніхто не бачыў, каб было вызвалена столькі чалавек, накіравана праз мяжу, то бок гэта будуць навіны, якія будуць у гэты дзень зоймуць першае месца ў сусветных медыа. Гэта будуць тыя фота, здымкі, відэа, якія застануцца ў беларускай гісторыі. Гэта сапраўды гэты дзень, калі ён сапраўды настане. Гэта будзе гістарычны дзень у беларускай гісторыі, але пытацца ў людзей, ці будуць яны жадаць заставацца ці не, гэтага не будзе. А тых, хто не пажадае пакінуць, тых проста выкінуць праз мяжу прымусова. Але ці пагадзіцца на гэта Польша, Александр, краіна, у якой цяпер, можна сказаць, пік антымігранцкіх настрояў, пік нянавісці і ксенафобіі. Ці захочуць улады як бы рызыкаваць і так вельмі нестабільным такім унутраным становішчам у краіне? Гаворка ідзе зноў жа пра адносна невялікую лічбу людзей. Гаворка ідзе пра дамоўленасці са Злучанымі Штатамі. І вось мы бачым апошнім часам нават тыя краіны, якія адстойваюць, імкнуцца адстойваць сваю немейнстрымную пазіцыю, калі яны праводзяць перамовы са Злучанымі Штатамі, усе гэтыя аргументы вельмі хутка знікаюць. Мы ж бачылі на гэтым тыдні публікацыі наконт таго, што нават Венгрыя гатовая змяніць сваю пазіцыю адносна еўрапейскай перспектывы Украіны, не таму, што там нейкім чынам палепшылася стасункі да Кіева. Не, яны толькі пагоршыліся. Але ёсць амерыканскі фактар. Сябра Дональд сказаў сябру Віктору Орбану, што вось гэта ў інтарэсах Злучаных Штатаў. Вы жадаеце зрабіць такі прыемны крок, які амерыканцы ацэняць? Вось, зрабіце гэта. Тое ж самае, як бы польскія ўлады альбо літоўскія не ставіліся, калі амерыканцы дадуць сігнал, што вось гэта тое, чаго мы жадаем, гэта асабістае жаданне прэзідэнта Трампа, калі вы пойдзеце на гэты крок, гэта прэзідэнту Трампу спадабаецца, і ён гэта ацэніць, і ён гэта адзначыць, я думаю, што тут праблем і пытанняў не будзе. Зноў жа, я не ўпэўнены, што тыя ж людзі, якія ўвогуле прыедуць з Беларусі, яны застануцца ў Польшчы альбо ў Літве. Хутчэй за ўсё яны накіруюцца паступова далей. А калі паглядзець, там, не ведаю, з пункту гледжання Еўропы, пытанне ж было ў тым, ці гатовая краіна. Я ведаю, прынамсі, адну краіну, якую гэтае пытанне ўвогуле не ўзнікне. Калі будзе такая неабходнасць, думаю, што Германія прыме гэтыя 1300 чалавек. Гэта невялікая лічба, тым больш, што гаворка ідзе пра паліт зняволеных, і гэта зусім асаблівая гісторыя. Гэта можа быць Германія, гэта могуць быць Нідерланды, гэта можа быць Францыя. Так што праблемы знайсці ў Еўропе краіну, якая гатовая прыняць 1300 беларускіх палітзняволеных, такіх праблемаў не будзе.
Александр, як ви ацэньваеце першыя крокі новага прэзідэнта Польшчы Караля Наўродскага, які блакуе законы, звязаныя з дапамогай Украіне і украінцам, ну і ўвогуле звязаныя з мігрантамі, напрыклад, які тычыцца грамадзянства, атрымання грамадзянства? Я лічу гэтыя крокі чаканымі. Гэта тая ж рыторыка, якую Наўродскі выкарыстоўваў і падчас прадвыбарчай кампаніі. Можа, былі пытанні, ці будзе ён сапраўды так паслядоўна дзейнічаць. Яны былі, вось рэальнасць паказвае, ён дзейнічае паслядоўна. Але ізноў жа, гэтыя блакады ў польскай палітыцы, яны былі і раней, можа, не так гэта агрэсіўна было, як у часы Наўродскага, але праблемы адпаведныя былі у сённяшнім польскага ўрада і з прэзідэнтам Дудай. Урэшце рэшт, я думаю, што гэта пытанне кампрамісаў, і там будуць нейкія дамоўленасці. З мігрантамі, канешне, гэта больш цяжкае пытанне. А што тычыцца Украіны, падтрымкі Украіны, стасункаў Украіны, то, канешне, у Наўродскага свае погляды. Вельмі адмоўнае, радыкальна негатыўнае стаўленне да Бандеры і ўсяго звязанага з украінскім нацыяналізмам. Гэтую пазіцыю Наўродскі дэманстраваў і раней, але адначасова Наўродскі таксама разумее фактар Украіны для бяспекі Польшчы. Так што я думаю, што ўрэшце рэшт, нягледзячы на ўсю гэтую рыторыку, пэўныя дамоўленасці будуць. Ну і зноў жа, ёсць яшчэ і амерыканскі фактар. Калі Польшча будзе адыгрываць важную ролю у будучай архітэктуры бяспекі Еўропы, і Польшчы вельмі важна мець добрыя стасункі са Злучанымі Штатамі. Таму калі гэтая антыукраінская лінія, я вось засяроджуся толькі на антыукраінскім напрамку, калі яна будзе супярэчыць інтарэсам, я думаю, што амерыканцы гэта давядуць да прэзідэнта Наўродскага, і там будзе адпаведная мадыфікацыя польскай палітыкі. Так што я бы, в прынцыпе, адрозніваў з аднаго боку гэтую рыторыку з дапамогай ідзеі, канкрэтныя крокі, з дапамогай якіх Наўродскі імкнецца прадэманстраваць сваю рашучасць і упартасць, і гэта лагічна, што такія тэндэнцыі пачынаюцца на пачатку ягонага прэзідэнцкага тэрміна, але я не ўпэўнены, што ён здолее яго працягваць вось так жорстка і бескампрамісна і у наступныя тыдні. Я думаю, што будзе паступова мягчэй. А вось Наўродскі хоча яшчэ змяніць канстытуцыю і ўзмацніць уладу прэзідэнта. І згодна апытанкам, палякі не супраць такога павароту падзей. Чаму ў гэтай частцы, у нашай частцы свету, так, Александр, вось людзям патрэбны гэты самы моцны кіраўнік? Гэта можна абрунтаваць, гэта не тое, што можна абрунтаваць, гэта можна патлумачыць гістарычна і розныя ступені развіцця дэмакратыі і дэмакратычнай традыцыі. Калі паглядзець на тую ж гісторыю Польшчы і ролю ліберальнай дэмакратыі ў Польшчы, то працяглым гэты перыяд не быў, і адпаведна гэтай традыцыі ліберальнай дэмакратыі яны ў Польшчы не такія моцныя, як, напрыклад, у такіх краінах, як Францыя, Германія і іншыя. Гэта першы момант. Па-другое, мы перажываем у Еўропе крызісныя часы. Гэта сапраўды перыяд крызісу, перыяд вельмі сур'ёзных выклікаў, перыяд неўпэўненасці. І ў такія часы аўтарытарныя тэндэнцыі, прагна да моцнай рукі, да вось да моцнага кіраўніка, які прымае рашэнні, мабыць, і можа не самыя папулярныя рашэнні, але які робіць для таго, каб узмацніць бяспеку, які робіць усё належнае, можа не самымі дэмакратычнымі метадамі, але не адбываецца там нейкая працяглая дыскусія, а сапраўды нешта канкрэтнае робіцца, у такія часы такія тэндэнцыі ўзмацняюцца. І мы назіраем такія тэндэнцыі паўсюдна ў Еўропе. Гэта не толькі ў Еўропе, дарэчы, гэта тренд характэрны для ўсяго заходняга свету. У НАТО заявілі, што ўсе яго краіны, у якіх ёсць армія, сёлета давялі свае выдаткі на абарону да 2%, так, ад ВУП. І прычым гэта састарэлы паказчык, які быў прыняты яшчэ, здаецца, ў 2014 годзе, калі быў анексаваны Крым, так, а вось новы паказчык гэта 3,5%, і вось яму згодна
згодна з ім, толькі Польшча дзейнічае, Латвія і Літва, то бок нашыя суседзі, якія знаходзяцца побач з Расіяй. Вось наколькі ўжо гэтыя 2% гэта сур'ёзны крок Еўропы ў бок абароны, так? І ці будуць краіны па гэтым паказчыку даганяць ўсё ж Польшчу, Літву і Латвію? Ну, ізноў жа гаворка ідзе пра 25 статыстыка 24-25 году, але паўнамаштабная вайна Расіі супраць Украіны вядзецца з 22-го. І што нават пасля гэтай вайны, якая вядзецца ў Еўропе, якая закранула ўсе еўрапейскія краіны ў той ці іншай ступені, што нават у гэтым выпадку патрэбілася столькі часу, каб давесці да 2%, тое, што яшчэ даўно было абмеркавана і было вырашана, гэта сведчыць пра тое, што ўсё адбываецца вельмі марудна, што час ідзе, а дасягненні досыць абмежаваныя. Я мяркую, што ўсё ж такі тэндэнцыі на павелічэнне асігнацый, ўсё, што ў прынцыпе гэта прынятыя рашэнні, іх надо толькі рэалізаваць. Я думаю, што цяпер гэтыя працэсы будуць ісці не так павольна і марудна, яны будуць ісці больш дынамічна, і тое, што я прынамсі назіраю ў Германіі, у пэўнай ступені ў Францыі, сведчыць пра тое, што зараз гэтыя працэсы будуць ісці хутчэй. Паглядзім наколькі хутка, тут ёсць вельмі важны фактор. Зараз вайна ва ўкраіне працягваецца, і пакуль ёсць разуменне таго, што нават калі баявыя дзеянні ва ўкраіне скончацца, сітуацыя істотна не палепшыцца. Праціўнік, я маю на ўвазе Расійскую Федэрацыю, з яе гібриднай вайной супраць Еўропы, ён нікуды не знікне. Гэта ўсё працягнецца. Але мне падаецца ўсё ж такі, я думаю, што так насамрэч і будзе, што калі баявыя дзеянні нейкім чынам спыняцца, зноў пачнецца гэта дыскусія пра тое, вось вайны ж зараз няма. Можа, і не трэба столькі выдаткоўваць грошаў на абарону, на бяспеку. Ёсць жа іншыя, ёсць сацыяльныя пытанні і гэтак далей. Гэтая дыскусія магчыма з'явіцца, але, думаю, прынцыповы курс на ўзмацненне выдаткаў на абарону будзе працягнуты, тым больш, што я, шчыра кажучы, у нейкі трывалы мір, нават пасля сканчэння баявых дзеянняў ва ўкраіне, не веру. Хутчэй за ўсё тое, што нас чакае, калі нават пойдзе па гэтаму аптымістычнаму сцэнарыю, баявыя дзеянні на нейкі перыяд спыняцца, хутчэй за ўсё гэта будзе кароткатэрміновая гісторыя. Александр, калі вось звярнуцца ўжо да мірных гэтых перамоваў, над якімі нібыта цяпер працуюць розныя бакі, і еўрапейскі, і расійскі, і украінскі, і амерыканскі, так, у якой кропцы яны цяпер знаходзяцца? Гэта вельмі цяжка ацэніць насамрэч. Мы ж маем толькі інфармацыю, нейкія інсайды, якія трапляюць у прэсу, то бок мы можа скласціся ўяўленне пра тое, складваць уяўленне пра тое, што там абмяркоўваецца, але пакуль абсалютна не зразумела, у якой ступені бакі гатовыя дамовіцца. Калі паглядзець на заходнюю дыскусію, дык што абмяркоўваецца апошнімі днямі? Першае, кароткатэрмінова, гэта магчымая сустрэча Зеленскага і Пуціна. Але ізноў жа, сёння мы ўжо знаходзімся напрыканцы жніўня, 28. Федэральны канцлер Мерц даваў Пуціну 2 тыдні. 2 тыдні, то бок час да сканчэння жніўня, што вось гэты час павінен паказаць, ці гатовы Пуцін насамрэч сустракацца. Но сёння мы бачым, што нейкая сустрэча не рыхтуецца і не выглядае так, што напрыканцы жніўня альбо на пачатку верасня гэтая сустрэча насамрэч адбудзецца. То бок тут падвіжак нейкіх няма. А украінскі бок з самага пачатку кажа, што нейкія тэрытарыяльныя пытанні, а гэта галоўнае пытанне для Расіі насамрэч на дадзены момант, што яны будуць абмяркоўвацца толькі на асабістай сустрэчы. То бок пра сустрэчу пакуль гаворка не ідзе. І іншае, што абмяркоўваецца на захадзе, гэта гарантыі бяспекі. Гэтая дыскусія, яна выглядае, шчыра кажучы, вельмі гратэскна. Раз по раз, амаль кожны дзень у рэшце рэшт, з'яўляюцца публікацыі пра то, як гэта можа выглядаць. Па прынцыпу 5-го артыкулу статута НАТО. Альбо ідзе дыскусія пра то, якія краіны могуць
будуць удзельнічаць і як будуць удзельнічаць. Гэта з аднаго боку, і вось складваецца такое ўражанне, што нібыта ўжо ўсе бакі пагадзіліся на прысутнасць еўрапейскіх войскаў і іх падтрымку з боку амерыканцаў, і трэба толькі дамовіцца пра нейкі канчатковы модус. З другого боку, калі мы паглядзім на тое, што прыходзіць з Расіі, гэта выглядае абсалютна бескампрамісна. Яны там паўтараюць і кажуць ізноў, што яны не пацерпяць прысутнасці еўрапейскіх войскаў. То бок мы бачым две дыскусіі, якія ідуць паралельна. Еўрапейцы, якія абмяркоўваюць, як яны будуць прысутнічаць, і расійскі бок, які кажа, там не будзе ніякіх еўрапейскіх войскаў. Так вось, выглядае гэта так, што і бакі гавораць самі з сабой. Еўрапейцы самі абмяркоўваюць, як яны будуць прысутнічаць, а Расія кажа, што нікога не будзе. Так што нейкага сур'ёзнага субстанцыянальнага прагрэсу, што можна было казаць, мы сапраўды знаходзімся недалёка ад нейкіх пагадненняў, пакуль гэта так не выглядае. Так, мы бачым актыўнасць, ёсць там нейкія сустрэчы, абмеркаванні, выказванні палітыкаў, Трамп са сваімі 2 тыднямі, ўсё вядомыя гісторыі, але каб можна было сказаць, што напрыканцы гэтага туннеля недзе мы бачым сонейка, і што нават нейкія першыя лучы гэтага сонейка заўважныя, у мяне такога адчування шчыра кажучы няма. Ну так, Трамп нядаўна, здаецца, даў Пуціну зноў чарговыя там 2 тыдні, так і сказаў, што пасля гэтага альбо будуць санкцыі, альбо будзе прынятае нейкае рашэнне адносна таго, што, я так разумею, ЗША выйдуць з гэтага перамоўнага працэсу і проста будуць займацца сваімі справамі, так? Наколькі, чаму увогуле Трамп за паўгода, так, гэтых пагроз, там, што ён увесь час заяўляе, што будуць санкцыі, да, і пагражае імі, чаму ён так і не прыступіў да здзяйснення сваіх вось гэтых абяцанняў? Так, чаго ён чакае? Таму што ён і санкцыі, гэтыя пагрозы выйсці, ён успрымае як інструмент ціску. Гэта не тыя крокі, на якія ён рэальна гатовы пайсці. То бок санкцыямі ён мяркуе, і ёсць насамрэч пэўныя поспехі ёсць. Калі б не было гэтых пагрозаў санкцыямі, не было канкрэтных санкцый, якія былі зроблены супраць Індыі, магчыма, нейкая сустрэча на Алясцы і не адбылася. І калі мы паглядзім на тое, што зараз ёсць у медыях, расійскія патрабаванні, яны застаюцца непрымальнымі, але нельга сказаць, што там нічога не змянілася. Ўжо толькі тое, што яны больш, прынамсі, паводле паведамленняў прэсы, не настойваюць пра тое над тым, каб украінскія войскі сышлі з Херсонскай вобласці, з тых раёнаў Херсонскай і Запорожскай вобласці, якія яны кантралююць, гэта ўжо пэўная дынаміка. Усё роўна расійскія патрабаванні пра тое, каб ВСУ сышлі з Донбаса, яны застаюцца непрымальнымі, але нават у гэтых непрымальных патрабаванняў пэўная дынаміка яна бачная. То бок расійская пазіцыя ў некаторых момантах, хай сабе пераважна касметычна, але ўсё ж таки адрозніваецца ад таго, што яны высоўвалі далей яшчэ падчас гэтых перамоваў з Украінай у Стамбуле у гэтым годзе. То бок ціск Трампа, ён дае пэўны ўплыў. Не тое, што яны гэтага баяцца, гэта непрыемныя санкцыі, яны ведаюць, што Трамп пагражае, але пакуль не робіць, але яны не выключаюць і маюць рацыю, што Трамп усё ж таки можа гэта зрабіць, што ён можа пайсці на гэты крок. То бок яны дзейнічаюць асцярожна. Яны працягваюць свой курс, але ідуць усё ж таки на нейкія кантакты, не абрываюць кантакты са злучанымі штатамі. Вынікаў па-ранейшаму няма, але ўсё ж таки нейкі дыялог працягваецца. Што тычыцца з таго, што ўвогуле сысці, ён гэтым таксама пагражае. Добра, застаецца пытанне, сышоў, а што далей? Што далей? Што будзе рабіць прэса? Прэса будзе і надалей нагадваць Трампу пра тое, ты ж абяцаў. Так, добра, ён можа выходзіць з аргументамі, я спрабаваў, ты ж абяцаў, у цябе не атрымалася. Значыць, гаспадар Трамп, ты слабы прэзідэнт. І вось гэта слабы прэзідэнт, які не выконвае свае абяцанні, гэта тое, што Трамп не хоча, гэта тыя загалоўкі, якія ён не жадае чытаць, і пра гэта ён не жадае чуць. Рабіць выгляд, што тое,
што ва ўкраіне яго не датычыцца, таксама не атрымаецца. Палітычныя апаненты будуць пра гэта нагадваць. То бок для яго, мне як так падаецца, што вось гэтыя пагрозы «я сойду», гэта ціск і на Украіну, і на Расію. Вы глядзіце, я магу сысці, але і вы страціце магчымасці. Украіна, там увогуле будзе пытанне існавання украінскай дзяржавы, а што тычыцца Расіі, у вас ёсць шанец са мной дамовіцца, рабіць са мной цікавыя эканамічныя здзелкі, і гэтага Расія відавочна жадае. Але калі я сойду з тэмы Украіны, то нічога не будзе. І Трамп разумее, што ён не зможа рабіць гэтыя свае здзелкі, эканамічныя пагадненні з Расіяй, пакуль вайна працягваецца. Бо яму будуць нагадвацца, вось ты робіш з імі здзелкі, а ты абяцаў скончыць вайну. Вайну ты не скончыў, а вось гэтыя здзелкі яны працуюць. Так што Трамп, ён разумее, што пры ўсім жаданні сысці з гэтай тэмы, якая яму надакучыла, якая выводзіць яго з раўнавагі, бо ён бачыць, што ён прыкладае намаганні розныя, але не атрымліваецца. Так што пры ўсім жаданні сысці не атрымаецца. Так што, як бы ён не пагражаў, ён застанецца у той ці ў іншай ступені ў перамоўным працэсе. А каму, на ваш погляд, у гэтай гісторыі Трамп больш давярае Пуціну ці Зеленскаму? Я думаю, што больш сімпатычны, больш прывабны для яго гэта Пуцін. Пуцін яму больш блізкі яму ў палітычным сэнсе, блізкі яму як харызматычны лідар, блізкі як сваім характарам кіраўніцтва. Увогуле, Трампу ён сімпатызуе людзям, якія працяглы час знаходзяцца ва ўладзе і жорстка кантралююць яе. Ён жа адкрыта, напрыклад, сказаў Аліеву, захапіўся ягонымі словамі 20 гадоў ва ўладзе. Я думаю, што і Лукашенко насамрэч, які яшчэ што там Аліеў у параўнанні з Лукашэнкам. Лукашенко гэта ўвогуле адзін з рэкардсменаў сусветных. Што і Лукашенко, які такі працяглы час знаходзіцца ва ўладзе і кантралюе сітуацыю, што ён яму таксама вось на гэтым узроўні больш сімпатычны. Акрамя таго, гэта прыкладна адна і тая ж генерацыя. З прыкладна аднолькавым, я маю на ўвазе Пуціна і Трампа, шмат у чым аднолькавымі поглядамі на сусвет. У гэтым сэнсе Зеленскі куды больш малады, імпульсіўны, не такі палітычна вопытны і не той, хто жадае выконваць усё, што патрабуе Трамп. Ён для яго досыць цяжкая фігура. І што яны могуць зрабіць? Тут трэба разумець магчымасці Злучаных Штатаў, як мы пабачылі апошнім часам, яны таксама абмежаваныя. Злучаныя Штаты могуць выказаць свае пажаданні. Яны могуць узмацніць пэўны ціск, але так вось лінейна зрабіць загад, вось спадар Зеленскі, вы павінны зрабіць тое і тое, альбо спадар Лукашенко, вы павінны вызваліць палітзняволеных. Не, так гэта не працуе. Тут Трамп можа сказаць, я гэтага жадаю, я хацеў бы, каб гэта было. Жадаеце, каб у вас былі добрыя стасункі з маёй адміністрацыі, зрабіце гэта і гэта і гэта. Але гэта пажаданні, не больш, чым пажаданні. У нас ёсць пытанне з чата. Чаму Еўропа не ўвядзе тарыфы супраць Кітая і Індыі і чаму не падтрымлівае такім чынам ЗША? Это абмяркоўваецца. Зараз якраз такі, учора, калі не памыляюся, было паведамленне агенцтва Bloomberg пра тое, што гэтае абмеркаванне ідзе. Свайго боку Еўропа зрабіла шмат. Канешне, можна было б зрабіць яшчэ. Ёсць яшчэ магчымасці для новых санкцыяў, але ізноў зрабіць гэта вельмі цяжка на сённяшнім узроўні і рызыкоўна. Але вось пытанне пра тое, каб весці санкцыі супраць Індыі і Кітая, яно прынамсі абмяркоўваецца. Гэта цяжкае пытанне для еўрапейцаў. Што значыць весці санкцыі супраць Індыі Китая. Так, гэта можа станоўча паўплываць на сітуацыю ва ўкраіне, гэта ўзмацніць ціск на Расію, але гэта карэнным чынам супярэчыць эканамічным інтарэсам Еўразвяза. Еўразвяз па-ранейшаму зацікаўлены ў добрых эканамічных стасунках і з Кітаем, і з Індыяй. І пытанне, якое паўстае, ці ўсё ж такі вайна ва ўкраіне, ціск, хутчэй я сфармулюю так, ціск на Расію
праз ціск на Россию праз гэтыя санкцыі, ці ён варты таго, каб рызыкаваць стасункамі. Мы ж ведаем, санкцыі гэта такая гульня, у якую можна гуляць з рознага боку. Можна ўвесці санкцыі супраць Китая. А што будзе, калі Китай увядзе санкцыі супраць Еўропы? Бо Еўропа сапраўды вельмі залежна эканамічна ад Китая. Тут гэта і пытанне рэсурсаў, гэта пытанне гандлю, гэта пытанне тавараў і іншае. Таму, калі б гэта было ўсё так проста і лёгка, не праблематычна і без лішняга болю для еўрапейцаў, гэтыя санкцыі бы ўжо даўно ўвялі. Александр, закранем яшчэ одну мірную дамову і тую новую палітычную рэальнасць, якую на Каўказе цяпер фарміруе Азербайджан. Аліеў назваў уваходжанне Азербайджана ў склад СССР расійскім уварваннем і акупацыяй і заявіў, што Азербайджан падтрымлівае, упершыню гэта зрабіў, тэрытарыяльную цэласнасць Украіны. Як так здарылася, што у адзін момант Расія згубіла такога важнага стратэгічнага партнёра і сябра? Тут можно только сказать, что Россия не пераўзышла, яны разглядалі ситуацию, калі яны разглядалі ситуацию, стасункі з Азербайджанам, яны знаходзяцца, яны пранешму, гэта тычыцца не толькі Азербайджана, гэта і тычыцца амаль усіх постсавецкіх краінаў, яны знаходзяцца у палоне вось гэтай савецкай логікі, што вось ёсць маскоўскі цэнтр, што вось ёсць Расія такая галоўная, а гэта ў рэшце рэшт у пэўным сэнсе расійская перыферыя. Хай сабе і незалежная перыферыя, але ўсё ж таки перыферыя. І вось мы, як і раней было ў савецкія часы, мы ў стане навязваць ім сваю волю і абыходзіцца з імі так, як мы лічым патрэбна. Вось ёсць гэтая непрыемная гісторыя. Непрыемная, конечно, гэта жахлівая, гэта катастрофа, гэта людзі, якія загінулі. Я маю на увазе гісторыя з азербайджанскім самалётам. Ну вось, навошта нам рабіць з гэтага вялікую гісторыю? Ну гісторыю, што яны хацяць? Каб мы выбачыліся, ну мы ж вялікая Расія, мы не робім такія рэчы, такога публічна не будзе. А яны хацелі менавіта публічна, нічога яны не атрымаюць. У іх там ёсць нейкая нацыянальная гордасць, но мы ім пакажам іхняе месца. Ну, вось так ішла дынаміка з гэтым канфліктам. І мне падаецца, яны зыходзілі з таго, што вось гэтая эскалацыя, што Азербайджан, як з іх пунктах гледжання, маленькая краіна ў рэшце рэшт, што яна не ў стане так адказваць, як яны адказваюць. Тут яны вельмі сур'ёзна памыліліся. Яны геапалітычна памыліліся, бо Ільхам Аліеў пачувае сябе вельмі ўпэўнена. За яго плячыма ёсць магутны сябар, братэрская краіна, я маю на ўвазе Турцыя. У яго зараз выдатныя стасункі са Злучанымі Штатамі. У яго ёсць асабістыя стасункі з прэзідэнтам Трампам. У яго велізарны палітычны вопыт. Тут я не беру сітуацыю ў самім Азербайджане, аўтарытарны рэжым, гэта ўсё вядома, я проста зусім пра іншыя фактары. І вось ён пачувае сябе ўпэўнена і таму дзейнічае адпаведным чынам. А Расія выглядае досыць разгублена. І чым далей гэтая сітуацыя зацягваецца, гэта не на карысць Расійскай Федэрацыі. І зноў жа, Аліеў пакуль дзейнічае яшчэ досыць асцярожна. Там рыторыка змянілася, радыкальна змянілася. І Аліеў выдатна ведае, што ён кажа тое, што расіянам чуць вельмі балюча, што сказаць там нешта кшталту таго, што савецкі рэжым у Азербайджане быў нічым іншым як акупацыі, гэта зусім іншы погляд на савецкую гісторыю. Гэта не тое, што Расія жадае чуць, але ёсць яшчэ крокі, на якія Азербайджан сапраўды можа пайсці. Напрыклад, пастаўка зброі ў краіне. Пакуль Аліеў на гэты крок не ідзе, прынамсі публічна не ідзе. Але я не выключаю, што яму хопіць рашучасцей. І гэта яшчэ раз паказвае, што насамрэч савецкая эпоху кантролю, яна скончылася. Яна толькі не скончылася ў галовах расійскіх кіраўнікоў. І гэта тая праблема, якая і вядзе да той палітыкі, якую яны праводзяць. А вось гэтае мірнае пагадненне паміж Азербайджанам і Арменіяй, так, якое выглядае з вобласці фантастыкі,
і якое адбываецца, уласна кажучы, на нашых вачах вось уся гэтая гісторыя. Чаму бакі ўсе ж пайшлі на збліжэнне, і ці можна лічыць, што вось гэты больш за 30-гадовы канфлікт адносна Нагорнага Карабаху скончаны? Я думаю, что галоўным чынам ён, конечно, скончаны ў тым, што армянскае насельніцтва Нагорны Карабах пакінула, і Нагорны Карабах цяпер цалкам знаходзіцца пад кантролем Азербайджану, то бок гэта факты. Тое, што мы зараз назіраем, вось гэтыя нейкія дамоўленасці, гэта стала магчымым таму, што Азербайджан дамогся канкрэтных поспехаў. Азербайджан перамог у гэтай вайне, і таму Азербайджан можа весці з Арменіяй перамовы з пазіцыі моцнага. Арменія гэтую вайну фактычна прайграла. Ну, калі ты прайграў вайну, калі ў цябе сур'ёзныя праблемы з саюзнікамі, а тыя саюзнікі, якія ёсць, яны часцей яны, можа, нават і горшыя за розных ворагаў, калі гаворка ідзе пра такога саюзніка, як Расійскую Федэрацыю, а іншых там асабліва няма. Ну, ёсць яшчэ Іран, канешне, у Арменіі, але гэта таксама, мякка кажучы, не вельмі трывала. Ну, а што застаецца? Што застаецца Азербайджану? Што застаецца Арменіі? Існаваць у новых умовах, прымаць палітычную рэальнасць той, якая яна ёсць. І зараз ёсць магчымасць дамовіцца і пра нейкае суіснаванне, і яно можа быць трывалым. Яно можа быць трывалым, таму што сітуацыя ў Нагорным Карабаху змянілася карэнным чынам. І нават калі ў Арменіі, там, сярод тых людзей, якія пакінулі Нагорны Карабах, раз-пораз можна чуць там мары пра вяртанне, ну гэта з галіны фантастыкі, гэта з рэальнасцю, палітычнай рэальнасцю нічога супольнага не мае. А што тычыцца ўвогуле далейшага стабільнага развіцця паўднёвага Каўказу, канешне, калі будуць там мірныя добрыя стасункі, прынамсі нейтральныя стасункі паміж Арменіяй і Азербайджаном, гэта добра паўплывае на эканамічнае развіццё усяго рэгіёна. Так што ў гэтым сэнсе перспектывы, канешне, прысутнічаюць, але гістарычныя праблемы, гістарычныя канфлікты, яны застаюцца. А ці можа Расія перашкодзіць гэтым мірным працэсам? Я думаю, што Расія ўсё, што яна магла зрабіць, яна ўжо зрабіла і робіць. І гэтыя атакі на Азербайджан, гэтая незадаволенасць Азербайджанам і спробы паўплываць на палітычнае жыццё ў Арменіі, бо Расія відавочна незадаволена прэм'ерам Пашыняном і хацела б зрабіць усё, каб ён страціў уладу. Але мы бачым і ў азербайджанскім, і ў армянскім выпадку магчымасці Расіі, яны не бясконцыя. Не трэба спісваць Расію, безумоўна, уплыў у іх ёсць, і асабліва ў Беларусі ён, канешне, вельмі моцны, але што тычыцца іншых краінаў, такога ўплыву няма. І акрамя таго, Расія зараз занятая зусім іншымі праблемамі. Расія проста не ў стане, гэтая фіксацыя, канцэнтрацыя на Украіне, яна настолькі магутная, што яна абмяжоўвае расійскія рэсурсы. Врэшце рэшт, Расіі прыходзіцца выбіраць, што больш важна: працягваць вайну ва Ўкраіне супраць Украіны, дамагацца поўнага кантролю над Украінай, альбо спрабаваць больш актыўна дзейнічаць супраць Арменіі і Азербайджана. І, канешне, відавочна, што пры такім, калі прыходзіцца так выбіраць, Расія выбірае Украіну. Украіна для Расіі куды больш важны фактор. А ці ўпішацца вось у гэтую новую палітычную рэальнасць на Каўказе Грузія, якая ўсё ж у апошні час ідзе нейкім такім дзіўным і, як сведчаць мясцовыя аналітыкі, так прарасійскім шляхам? Я думаю, што тыя людзі, якія сёння знаходзяцца ва ўладзе ў Грузіі, яны настроены, ў прынцыпе, прагматычна. Яны шукаюць прагматычныя варыянты. Калі можна будзе выдатна суіснаваць у новай архітэктуры бяспекі на Каўказе, то думаю, што Грузія зробіць усё належнае. Тут прагматычны курс. Канешне, тут не трэба пераменшваць расійскія ўплывы у Грузіі, пэўны вектар ён відавочны, але ўсё ж такі гаворка, як мне падаецца, у Грузіі не ідзе пра тое, каб Грузія
паступова ператваралася ў прарасійскую дзяржаву кшталту Беларусі. Тым больш, што тое, што грузінскае кіраўніцтва зараз бачыць у Арменіі, з Арменіяй і Азербайджанам і ўзмацненне ролі Злучаных Штатаў у гэтым рэгіёне, гэта таксама паўплывае на грузінскія ўлады, тым больш, што яны свой праамерыканскі накірунак таксама вельмі моцна падкрэсліваюць і праамерыканскі накірунак і сімпатыю да прэзідэнта Трампа. Александр, апошнее пытанне задам с чата и будем развитываться. После встречи на Аляске Путин позвонил многим: Лукашенко, в Бразилию, в Кыргызстан и другим. Си Цзиньпиню не позвонил по имеющей публичной информации. Как считаете, почему? Я думаю, таму што асабліва нечага было паведамляць, гэта першы момант. Другі момант, гэта былі галоўным чынам званкі тым краінам, якія Расія разглядае як зону свайго ўплыва, то бок Кыргызстан альбо Казахстан. Мне падаецца, таксама там быў званок Лукашенко. Лукашенко, мне падаецца, ввогуле быў адным з першых, каму ён патэлефанаваў. То бок трэба, я як вось кіраўнік сваіх, я хачу вось сваім паведаміць. Што тычыцца Бразіліі, ну там асаблівы выпадак. Там ёсць прэзідэнт Лула, які сочыць за украінскай тэматыкай, які ўжо неаднаразова заяўляў пра тое, што вайну трэба спыняць, што гэтая вайна нікому не патрэбна. То бок у яго падыход абсалютна прагматычны. Я не ведаю, хто там у гэтай вайне добры, хто дрэнны. Я ведаю адное, што гэтую вайну трэба спыніць. Акрамя таго, там жа вядома, што Лула імкнуўся адыгрываць пэўную ролю у перамоўным працэсе. Расія яму показала, што яна не зацікаўлена ў гэтым. То бок патэлефанаваць Луле у гэты момант, то гэта такі добры крок. Паказаць, што вось мы не забыліся пра тое, што ты зацікаўлены ў гэтай тэме, і мы гатовыя з табой размаўляць. Акрамя таго, трэба ўлічваць, што стасункі паміж Злучанымі Штатамі і Бразіліяй, яны значна пагоршыліся. Урад Трампа разглядае бразільскі ўрад як адзін з галоўных сваіх праціўнікаў у паўднёвай Амерыцы. Так што для Расіі гэта яшчэ і дадатковы шанец прапанаваць Бразіліі супрацоўніцтва. Вось глядзіце, у вас не вельмі атрымліваецца са Злучанымі Штатамі, затое можна паспрабаваць і далей з намі, мы гатовыя да шчыльнага супрацоўніцтва. Так што гэта больш усё ж такі дыпламатычны момант, чым палітычны. Ну а што тычыцца Китая, я думаю, што там ідзе камунікацыя на зусім іншым узроўні. Там вось такі нават тэлефанаваць не прыходзіцца. Там, магчыма, дарэчы, і была і размова, просто пра яе не паведамлялі. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю, сябры, што госцем жывога эфіру Еўрарадыё стаў гісторык і палітычны аглядальнік Александр Фрыдман. Наперадзе ў нас праз гадзіну будзе Ідэя X з Змітром Лукашуком і рэперам Вінсэнтам, а яшчэ праз гадзіну у студыі з'явіцца эканамістка Аліса Рыжычэнка, з ёй будзе размаўляць моя калега Марыя Вайтовіч. Добрага ўсім дня, да пабачэння. Шчасліва.